І ўсё ж таки нечага тут не дастае. Толькі вось чаго зразумець не магу. Прывітанне! Вы апынуліся ў 22-м стагоддзі. І я, Кася будучага, рада вітаць падарожнікаў. Лесік, як табе? Кася, не перашкаджай, я думаю. А што Ну, калі... добра, думай, разумнік, думай. А можа, калі ты прыдумаеш нам гэта у мінулае адправіцца, а? Ці дадаць павелічальніку часу яшчэ большую энергію? Прапаную адправіцца са мной на паляванне. Добрага ранку ўсім! Вітаю цябе, падарожніца з будучага. Ого, а куды гэта я трапіла? Не ў добраранак? Не-а, у мінулае да першабытных зайцоў пераляцела. Значыць, ты не Кася. Чаму не Кася? Кася мінулага, важак першабытнага племені. Як цікава. А гэта тады хто? Прабачце, паважаныя. Маргоша, Лесіку не перашкаджай думаць. Нешта ў яго там не атрымліваецца з машынай часу. А ён над машынай часу працуе? Ага, уяві, як класна будзе, калі наш разумнік яе ўсё ж таки дадумае. І мы пачнем падарожнічаць па часе. І ў будучае, і ў мінулае лятаць. І доўга ён ужо сядзіць у сваіх навуковых думках? Ну, не ведаю дакладна. Учора ўвечары сядзеў, і сёння раніцай, калі я прыйшла, сядзеў. Пэўна, і спаць не клаўся. Тады яму проста неабходна зрабіць перапынак. Думаеш? Упэўнена. Лесік! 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 Ну чаго? Я ж прасіў не перашкаджаць мне. З думкі збілі. Прабач, але гэта проста неабходна. Інакш ты нічога не прыдумаеш. Я прыдумаю. Толькі калі будзеш сумяшчаць працу і адпачынак. Я зразумела! Гэта як наша машынка на батарэйках. Калі без перапынку з ёй гуляць, яна становіцца гарачай і можа сапсавацца, так? Вядома, і арганізму таксама неабходны перапынак. Бо ён можа перагарэць. Таму і перапынкі ў школах зрабілі. І перапынкі, і выхадныя дні. Усё, Лесік, адкладай свае навуковыя разважанні. Будзеш адпачываць. А як жа машына часу? Будзе табе машына часу, толькі пакуль мультыплікацыйная. Калі б усё было так проста, як у мульціку. Вядома, няпроста, але мы ў цябе верым. І ты абавязкова прыдумаеш машыну часу, толькі не спяшайся. Слухайце, а мяне вось зацікавіла, якая першая з жывёл у старажытнасці пачала жыць з людзьмі. Давайте паглядзім у камп'ютары. Давайте. Так. О, ёсць! Самай першай жывёлай, якую прыручылі людзі, быў воўк. Ого! Гэта, пэўна, быў вельмі добры воўк, які потым сабакам стаў. Мы вучылі, што продкі сабак – ваўкі. Менавіта так. Дык вось, першыя прыручаныя чалавекам ваўкі хадзілі з першабытнымі людзьмі на паляванне. На мамантаў? І на мамантаў таксама. Вось уяўляю, прыйшлі старажытныя людзі з паляваннем, ежу сабе прыгатавалі, павячэралі і адпачываць. А як яны, дарэчы, адпачывалі? У іх жа тэлевізараў ні плеераў не было. У гульні розныя гулялі, напрыклад, з мячом, які са скур жывёл рабілі. Ці музыку слухалі. Музыку, Лесік, не выдумляй! Глядзіце. Самым старым музычным інструментам, які адшукалі археолагі, з'яўляецца флейта, зробленая з косткі. І флейце гэтай звыш 40 000 гадоў. Ого! А ўпрыгажэнні ў старажытных людзей былі? Думаю, былі. Правільна, былі, канешне. Упрыгажэнні ў старажытнасці рабілі ў асноўным зубоў, костак і сушаных ягад. Ну, ягады яшчэ можна сабе ўявіць, але пацеркі з костак ці зубоў? Ой! А адзежу як яны сабе шылі? Іголак жа тады не было. Замест іголак старажытныя людзі карысталіся косткамі рыбін ці калючкамі некаторых раслін. Ой!
Як добре, що ми живемо у наш час. І у нас усе є, і іголки, і машинки швейні, і плеєри, і телевізори. І мультфільми кожен день глядеть можемо. Гэта так, што мы зараз і зробім. Сябры, будьте асабліва уважлівымі, бо па гэтым мультику мы сёння віктарыну праводзіць будзем. А чаму паказалі толькі палову мультфільма? Мы ж віктарыну гледачам абяцалі. Кася, працяг мультфільма і віктарына ў канцы праграмы. А зараз нам неабходна назваць імёны пераможцаў віктарыны па мульціку «Зноў двойка». Нагадвай, Кася, якое пытанне ты задавала гледачам? Ці забыла? Кася нічога не забывае, тым больш пытанні, якія сама прыдумала. Дзяўчынкам і хлопчыкам неабходна было ўспомніць, колькі маленькіх мядзведзікаў было на пляжы паўночнага полюса. І правільны адказ такі. Іх было 3. Так. Ты понадеялся на самолет и на автобус. Про глобус. І пераможцаў у нас таксама 3. І гэта Маргарыта, Нікітка з Бабруйска. Вельмі сімпатычныя ў цябе, Маргарыта, мядзведзікі атрымаліся ў шаліках. Малайчына! Яшчэ дзяўчынка задала персанальнае пытанне мне. Яна цікавіцца пра мае гады. Адказваю. Мне, Маргарытка, хутка споўніцца 8, так што я ўжо даволі вялікая. І дзякую, што ты напісала пра маю прыгажосць. Маргарыта напісала, што і я разумнік і таксама сімпатычны, так што не зазнавайся. Кася, Лесік, спыніцеся. Працягвайце называць імёны пераможцаў. Гледачы ж чакаюць. Ну так, прабачце. Ідзем далей. Наступным нашым пераможцам становіцца Яўгенія Нікітка з Бабруйска. Гэта сястра Маргарыткі. Таксама цудоўны малюнак у цябе атрымаўся, Яўгенія. Дзякуй. І за сюрпрыз падарунак ад мяне асабістае дзякуй. Пакажы. Так, вось. Ух ты, якая прыгажосць! І бантик, і сардэчка. І мне таксама вельмі падабаецца. А мне яшчэ і цудоўныя мядзведзікі нашай 3-й пераможцы падабаюцца. І гэта Ксенія Лабецкая з Маладзечны. Мілыя ў цябе, Ксюша, мядзведзікі на малюнку. І ты таксама вялікая малайчынка. І для ўсіх нашых сённяшніх пераможцаў, і для ўсіх гледачоў цікавы мультфільм. А пасля віктарына па ім, памятаеце? Абяцаная мульцівіктарына. Та-дам! Мы параіліся і вырашылі, што пытанне будзем у такім парадку задаваць. Першае Маргоша. Ага. І пытанне маё для цябе, Кася. Слухаю. Ці запомніла ты, колькі ваўкоў гналіся за статкам аленяў у пачатку мульціка? Ну ты пытанне прыдумала у пачатку мульціка. Калі гэта было? Што? А, вы кажаце, што 3? Упэўненая? Дзякуй. У мяне ёсць адказ. Спачатку гэтых злых і зубастых ваўкоў было 3. А цяпер маё пытанне. І яно таксама табе, Кася. Гэта чаму? Я ж толькі што адказала. Не залічваецца, бо гледачы табе падказалі. Ай, ну добра, давай сваё пытанне. Паспрабую сама адказаць. Слухай, што параіла матуля Айхо, калі ён баяўся пераскокваць прорву? Што параіла? Што параіла? Я не памятаю. Можа, как не боялась. Вспомнила, как не глядел униз, так? Никогда не смотри вниз, Айхо. Только вперед, только вперед. Вот и все. Я малайчына, і ад мяне пытанне толькі нашим гледачам. Яны слухаюць цябе уважліва. Значит так, сябры, намалюйте нам матулю Айхо и напишите,
Якое у яе было імя? Свої лісти дасылайце нам на адрасы Добраранка. Паштовы 220-114, город Минск, вулица Макаёнка, 9. Ці па электронным dobraranок.tv@gmail.com. Будем чакаць. А зараз час развітвацца. Няхай дзень сёння пройдзе у вас цікава. А яшчэ весела. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым Добраранку! Будуць новыя вясёлыя сюрпрызы, я абяцаю.